І ось мне рассказывае один з ксяндзоў, які там служыў. Вот, кажа, аднойчы зімой чалавек заказаў імшу. Вот. Ну, імша, напэўна, усе ведаюць, это богослужэнне вось такое у касцёле. Заказаў імшу, час позні, вось 10 гадзін вечара, зімой гэта ўжо амаль ноч. Ну, а у касцёле перад алтаром запальваюцца такія дзве керасінавыя свечкі вялікія. Я, говорит, запаліў свечкі і гэту праводжу імшу. Ну, як гэта ўсё патрэбна. Праводжу імшу. І вот бачу, ад цэнтральнага ўвахода аддзяляецца фігура чалавека, мужчыны, высокага, у чорным адзенні, шыракаполая такая шляпа, і пачынае рухацца ў маім напрамку. Я, говорить гавару, ну, увесь час назіраю за ім. Ён усё бліжэй, бліжэй. Я і гаварыць перастаў, уже толькі назіраю. І вось ён праходзіць каля гэтай свечкі, бачу полымя толькі ў свечкі, так вось захісталася. Вось праходзіць каля мяне, і там у захрыстую бакавыя дзверы. Яны былі закрыты, говорить, але ён падышоў да іх, так прыастанавіўся, і яго не стала. Як ён скрозь дзверы прыйшоў. І, говорить, некаторыя з ксяндзоў, якія служылі перада мной, таксама падобнае расказваюць, што бачылі.